Украинские беспилотники пролетели 600 километров и атаковали российский аэродром у Ахтубинску. У выніку атаки знішчаны найноўшы российский самолет пятого поколения Су-57. Таких самолетов у России усяго каля 12 штук. Причем полова – это экспериментальные машины. Менавіта простое, что таких боевых машин у России усяго некалькі штук. Нейкага значнага ўплыву на войну яны і не мелі. Але з пункту гледжання рэпутацыі гэтую страту можна параўнаць толькі да затаплення флагмана Чарнаморскага флоту ракетнага крэйсеру «Москва». У расійскіх авіяцыйных тэлеграм-каналах і розных Z-пабліках прапагандысты выюць у лютасці і абвінавачваюць уласных чыноўнікаў і генералаў у раскраданні грошай на абарону. А украінцы зноў і зноў паказваюць, што ў вайне з Расіяй няма нічога немагчымага. Знішчыць суперзброю расейцаў, калі ласка, зроблена. Вітаю вас, гэта тыдзень з Ігорам Кулеем, першае летняе выданне нашай праграмы. І да пачатку верасня яно будзе доўжыцца гадзіну замест звычайных 95 хвілінаў. Але гарантую вам, што мы не прапусцім ніводнай важнай тэмы, нават у карацейшай праграме. І сёння вашай увазе. Железная заслона опускается. Режим распрацоўвае праграмы, якія маюць затрымаць вас унутры краіны. Документ, які не показалі беларусам. Вы калгаснікі часоў ранняга Советского Союза, у якіх не было пашпартоў, якія не могли з'ехаць з калгаса. Каждый грамотный человек, разбирая этот документ, он видит определенные нюансы, которые, естественно, у него вызывают вопросы. Расійская вайсковая выведка вярбуе высокопоставленных чыноўнікаў і вайсковых у краінах-саюзніках Украины. Беларусь служыць тренировочным полигоном. Я знаю, что агентов ГРУ тренируют в Беларуси, то есть засылают в Беларусь без документов. Как он будет адаптироваться, как он найдет какие-то каналы. То есть это такая вот учебная проверка. И были два скандала. Я знаю, что КГБ Беларуси поймали двоих, людей без документов. Літва ўзмацняе санкцыйную палітыку. Рэжымы Пуціна і Лукашэнкі заробяць значна меней грошай. Але пад удар трапілі і звычайныя беларусы, літоўцы, ды не толькі. Эксклюзивный репортаж с мяжы. Там, до закрытой минералки. Нельзя. Говорят, у нас покупают, а у нас шуточные визы. Нам вообще не разрешается останавливаться где-либо. А на пачатак інфармацыя тайная, але пра яе мусіць ведаць кожны беларус. Ініцыятыва былых сілавікоў Белпол атрымала доступ да закрытай пастановы Міністэрства ўнутраных справаў. На ёй подпіс лукашэнкаўскага міністра Кубракова. І план рэжыму, як абмежаваць выезд беларусаў з краіны, ці хочуць вярнуць з выехаўшых, ды кім запоўніць недахоп працоўных рук. Якія пагрозы для сваіх жа грамадзянаў прыгатавалі лукашэнкаўскія чыноўнікі, высвятляла Кацярына Гардзеева. Узяць пад кантроль з'ехаўшых і не дапусціць выезд тых, хто застаўся. Так у Беларусі будуць змагацца з унутраным міграцыйным крызісам. Гэта вынікае з закрытай пастановы МУС аб зацвярджэнні канцэпцыі міграцыйнай палітыкі на 2024-2028 гады. Дакумент намагаліся схаваць, але яго перахапіў Белпол. Таксама пастанова трапіла і ў нашыя рукі. І мы яе уважліва прачыталі. Вообще они считают, что народ Беларуси не должен иметь никакого доступа к каким-то таким вещам, которые действительно могут заинтересовать даже независимых журналистов. Считается, что дело народа — это только лишь ходить на работу, участвовать в каких-то мероприятиях, массовке и все. И потому что каждый грамотный человек, разбирая этот документ, он видит определенные нюансы, которые, естественно, у него вызывают вопросы. Дакумент выразна дэманструе. Улады добра ўсведамляюць маштаб праблемы, але не здольныя з ёю справіцца. Насельніцтва краіны імкліва скарачаецца. Толькі паводле афіцыйнай статыстыкі за апошнія 3,5 гады колькасць грамадзянаў зменшылася ажно на 254 тысячы чалавек. Гэта эквівалентна адначасоваму ўзнікненню такіх гарадоў, як Салігорск, Ворша і Кобрын. Дэмаграфічная хваля, якая накатваецца з нас яшчэ з пачатку 90
90-х гадоў, калі людзі не ражалі дзяцей, і вось зараз мы назіраем наступства. Але гэта толькі першая прычына. Другая прычына ў тым, што ўсе годы кіравання Лукашенко людзі не хацелі наражаць дзяцей, бо не было стабільнасці ў эканоміцы, што б там не казалі па беларускаму тэлебачанню. І трэцяя прычына гэта, канешне, рэпрэсіі і вайна ў астатнія 4 гады. З'ехала шмат людзей, ёсць нейкія разлікі, што з'ехалі амаль 600 тысяч чалавек. Гэта людзі не ў пенсійным узросце, гэта людзі, якія зараз знаходзяцца найбольш такім спрыяльным для эканоміцы ўзросце. Аток насельніцтва справакаваў кадравы голад. Цяпер у Беларусі не стае 156 тысячаў спецыялістаў, як высокакваліфікаваных накшталт дактароў, так і простых працоўных. Сітуацыя пагаршаецца літаральна кожны дзень. Паводле банку вакансіяў напрыканцы траўня ў краіне не хапала 141 тысячы працаўнікоў. 3 чэрвеня гэтая лічба павялічылася да 154 тысячаў. 6 ўжо да 156 тысячаў. Каб выправіць сітуацыю, лукашэнкаўскія сілавікі прапаноўваюць абмежаваць права беларусаў на выезд. І гэта чорным па белым напісана ў пастанове. Изучение необходимости корректировки оснований для ограничения права на выезд граждан Республики Беларусь из Республики Беларусь. Вы тут працуеце за ежу, вы працуеце за вельмі маленькія грошы. Ну вот далей тут і працуеце, вы де-факта наші рабы, можа быць не рабы, вы прыгонныя сяляне, якія павінны заставацца тут. Вы калгаснікі часоў ранняга Савецкага Саюза, у якіх не было пашпартоў, якія не маглі з'ехаць з калгаса. За тымі, каму удалося выехаць, усталююць кантроль. І зноў жа, згодна з дакументам, пры перасячэнні мяжы звесткі будзе збіраць дзяржаўны памежны камітэт і потым перадаваць у МУС. Пад асобны контроль трапяць і тыя, хто пересякае мяжу з Российской Федерацией. Обеспечение получения сведений в электронном виде о пересечении гражданами Республики Беларусь пунктов пропуска государственной границы Российской Федерации. Нельзя считать, что государственная граница там только западного направления может вызывать какой-то повышенный интерес у режима Лукашенко. Естественно, восточная в том числе и по принципам тем же самым, что и западная. То есть, естественно, идет отток кадров в Россию. Не самый квалифицированный кадр, но в данном случае тут как бы основное это руки. Руки уезжают в Россию, мозги и руки уезжают на Запад. Зоймуцца сілавікі і студэнтамі. Ім раскажуць аб перавагах айчыннай адукацыі. Проведение заседаний постоянной межведомственной рабочей группы по повышению привлекательности отечественного образования и ограничению оттока молодежи и квалифицированных кадров. Калі замежныя ВНУ ім будуць падавацца больш прывабнымі, у хаду пойдуць і абмежаванні. Першы крок на гэтым шляху ўжо зроблены. Дэпартамент кантролю якасці адукацыі ўжо адмаўляе ў даведках абітурыентам, якія хочуць паступаць за мяжу. І гэта не апошні крок. Я хочу яшчэ дадаць, што у нас ёсць такая інфармацыя, што ў некаторых школах бацькам нават гавораць, што і атэстат не дадуць на рукі. Гэта таксама будуць нейкія цяжкасці з тым, каб атрымаць вось так адразу гэты дакумент, каб мог моладзь, там, сын альбо дачка маглі паехаць вучыцца ў Еўропу, еўрапейскія вузы. Рэжым разумее, нават гэтых захадаў не хопіць, каб перамагчы кадравы дэфіцыт. Таму беларускіх спецыялістаў паспрабуюць замяніць замежнымі кадрамі. Паводле звестак Белполу, прыцягваць працоўную сілу будуць з краінаў Сярэдняй Азіі. Изучение необходимости корректировки законодательства о правовом положении иностранцев с учетом развития демографической ситуации. Пра тое, што чакаецца масавы напыл мігрантаў, сведчыць адразу некалькі пунктаў пастановы. Пад размяшчэнне новапрыбылых нават плануюць пабудаваць пункты часовага пражывання. Разработка типового плана мероприятий по приему и размещению иностранцев в случае их одновременного массового прибытия в Республику Беларусь. За камфорт гасцей, акрамя МУС, будзе адказваць шэраг цывільных дэпартаментаў. У нашай краіне новым працаўнікам прапануюць моўныя курсы, спрошчанае атрыманне сталага віду на жыхарства, а таксама медычную страхоўку. На самом деле Республика Беларусь к такому не готова. И даже так называемые правоохранительные органы к такому не готовы. Потому что, естественно, приезжающие трудовые мигранты, они привезут с собой и огромное количество проблем, с которыми белорусские милиционеры, ну, мне просто тяжело выговаривать милиционера в данном случае, они просто не знают, как бороться.
То есть это однозначно увеличение преступности, однозначно. Причем будут, естественно, народные статьи будут увеличиваться, то бишь краж, будет явное увеличение по линии противодействия обороту наркотических средств. Рэжым таксама думае пра вяртанне беларусаў, якія з'ехалі. У дакуменце гэта зашифравана пад дзіўным пунктам нумар 32. Заключение и реализация соглашений о реадмиссии и сотрудничестве в сфере миграции. Тэрмін «рэадмісія» абазначае вяртанне на радзіму дэпартаваных грамадзянаў. И надеяться действительно на то, что белорусов будут возвращать в Беларусь, особенно те, которые закончились паспорта. Режим, он делает все за территорией Республики Беларусь для того, чтобы не было возможности у людей продлить эти паспорта. Мы помним прекрасно, какие там указы подписывал Лукашенко. Апрача таго, рэжым пачаў пазбаўляць грамадзянства дэмакратычных актывістаў. Пра выпадак анулявання беларускага грамадзянства расказаў Байсол. Пакуль у Беларусі выпараюцца працоўныя кадры, рэжым працягвае чысткі на месцах, а дзяржаўныя прадпрыемствы не бяруць на працу тых, хто засвяціўся па палітычных артыкулах. Відавочна, лаяльнасць працаўнікоў зараз важней за стабільнасць эканомікі. А утрымаць гаспадарку, як бачна, дапаможа новае прыгоннае права. Кацярына Гардзеева, Белсат. Вельмі часта даводзіцца чуць тэзіс пра разрыў паміж беларусамі, тымі, хто з'ехаў і тымі, хто застаўся. Я лічу, што гэта поўная лухта, і патлумачу чаму. Давайце па парадку. Разрыў паміж з'ехаўшымі і тымі, хто застаўся, апошнім часам расце, канстатуе ледзь не кожны, хто бярэцца за абмеркаванне гэтай тэмы. Вось днямі з'явілася і адпаведнае даследаванне беларускай аналітычнай майстэрні. І зноў у загалоўках навінаў чытаю: разрыў паміж беларусамі ўнутры краіны і за яе межамі расце. А што за разрыў? У даследаванні кажуць, што разрыў непаразумення і крыўды, і што ў Беларусі ўжо спее новае грамадства, а тыя, хто з'ехаў, жывуць у іншым свеце. Чытаю там, што нехта вярнуўся ў Беларусі, са здзіўленнем даведаўся, што ўсё не як у навінах, і людзі нават жывуць сабе далей, на вуліцах гучыць музыка, а беларусы, якія засталіся, атрымліваюць асалоду ад жыцця. Вы не разумееце, што гэта азначае? Гэта разрыў расце. А вы калі-небудзь думалі пра разрыў паміж беларусамі да 2020 года? Я вось пашукаў у інтэрнэце артыкулы на гэтую тэму, старэйшыя за 5 гадоў. Там няшмат, і ў асноўным гэта звязана з эканомікай. Нехта лічыў, што жылі мы бедна, а нехта лічыў, што ўсё добра. Хоць былі асобныя візіянеры, якія разумелі сапраўдны падзел і 20 гадоў таму, але пра гэта крыху пазней. А пакуль бяру на сябе смеласць заявіць, што такое вострае пытанне разрыву – гэта з'ява новая. Дык вось, я лічу, што самая пастаноўка пытання пра тое, што ёсць нейкі там разрыў паміж з'ехаўшымі і тымі, хто застаўся, гэта поўная лухта. Чаму? Ды таму, што разрыў паміж двума суседзямі з аднаго пад'езду, аднаго і таго ж дому ў Барысаве ці Кобрыне можа быць большым, чым паміж беларусам у Варшаве і беларусам у Менску. Калі вы так хочаце знайсці разрыў, то эміграваўшыя вам не патрэбныя. Распавяду на ўласным прыкладзе. У 2006 годзе я браў удзел у паслявыбарчай плошчы. Раніцай стаяць было найскладаней, было вельмі холадна, хацелася спаць, і людзей на плошчы заставалася пара сотняў чалавек. Мы бачылі, як пасля ночы ажывае горад. Поўныя людзей аўтобусы развозяць усіх па працах. Мы стаялі пад чырвона-белымі сцягамі, нязгодныя з фальсіфікацыяй вынікаў галасавання, і глядзелі на іх, а яны на нас. Мы стаялі на плошчы, бо хацелі лепшай будучыні для краіны. І людзі ў аўтобусах, пэўна, таксама. Хто ж яе не хоча, лепшая будучыні? Але адныя беларусы стаялі на плошчы, а іншыя ехалі на працу. У 1,5 мільённым Менску не знайшлося і тысячы асобаў, якія б гэтай раніцай бачылі шлях да лепшай будучыні менавіта праз плошчу. Разрыў? Яшчэ які? Прайшло 18 гадоў, і сёння я чую і ад тых, хто быў тады на плошчы, і ад тых, хто быў у тым аўтобусе, што разрыў ён толькі з тымі, хто за мяжой, а побач з сабой. Вы яго не заўважалі? Ці давайце не пра палітыку. Для якой колькасці беларусаў джазавыя вечары ля Менскай старой ратушы ці начное жыццё на Зыбіцкай былі нейкай вялікай каштоўнасцю? Для кагосьці былі, а для кагосьці гэта быў пусты гук. Таксама разрыў.
Нехта ідзе па вуліцах роднага Слоніма, бачыць разбураную старую сінагогу і думае, калі ж яе адновяць. А нехта іншы думае, калі яе ўжо знясуць, бо сваім разваленым выглядам псуе гармонію і прыгажосць. Карацей, колькі беларусаў, столькі разрываў. Памятаеце, я казаў пра візіянераў, якія разумелі гэта даўно? Узгадайце Лявона Вольскага і ягоную песню пра Менск і Мінск. Мы жывем адначасова ў двух гарадах, падваенне асобы зрывае нам дах. Нехта жыве ў Беларусі, а хтосьці іншы ў Беларусі. Яшчэ адзін разрыў. Але гэта не такі цікавы разрыў. Чамусьці паміж тымі, хто з'ехаў і застаўся, значна цікавейшы, бо пра яго кажуць найчасцей. Але мне, калі казаць пра 2020 год, як падзею, якая падзяліла нашу гісторыю на да і пасля, лягчэй знайсці тое, што надалей аб'ядноўвае большасць, якая засталася ў Беларусі, і тых, хто вымушаны быў з'ехаць, чым тое, што нас падзяляе. Бо аб'ядноўвае нас галоўнае, а адрозненні толькі ў дробязях. Ні тыя, хто з'ехаў, ні тыя, хто засталіся, не перасталі верыць у тое, што ў 2020 годзе Лукашенко прайграў. Ні тыя не перасталі верыць у тое, што толькі рэпрэсіямі і татальным страхам Лукашенку ўдаецца далей трымаць уладу. Не перасталі верыць, што Лукашенко гэта тупік і дэградацыя. Не перасталі верыць, што палітычныя перамены гэта лепшая будучыня для нашай краіны. Так што я шчыра лічу, што трэба перастаць казаць пра нейкія міфічныя разрывы паміж эмігрантамі і тымі, хто застаўся, а часцей гаварыць пра тое, што нас аб'ядноўвае. І на гэтым будаваць новую старонку пасля 2020 года. А тэзіс пра разрывы выгадны толькі таму, хто хоча нас падзяліць. А цяпер пра справы агентурныя. Кіраўнік Генштабу Малдовы Ігор Гарган 20 гадоў шпіёніў для расійскага ГРУ, а злавілі яго журналісты-расследавальнікі. За інсайдеры «Маленькая страна» пішуць, што куратараў Гаргана асабліва цікавіла ўзбраенне, якое Кіеў закупляе ў Малдове і суседніх краінах. Гэта толькі пачатак спісу выкрытых напярэдадні ў розных краінах агентаў Масквы, якія з іх найбольш каштоўныя для пуцінскага рэжыму і што для яго робяць перадусім у постсавецкіх краінах, ды якая сувязь тут з Беларуссю, высвятляла Юлія Цяльпук. Перадаваў расійскай выведцы звесткі аб унутрыпалітычнай сітуацыі ў Малдове, аб візітах прадстаўнікоў Мінабароны Украіны, якія закуплялі снарады і вайсковую тэхніку. Расследавальнікі «The Insider» і «Маленькая страна» раскрылі, што экс-кіраўнік Генштабу Малдовы Ігор Гарган 20 гадоў шпіёніў для расійскага ГРУ. На страже законности, на страже обороноспособности, суверенитета и независимости страны. Найбольш уражлівае тэлеграм-паведамленне расійскаму куратару з заклікам увесці расійскія войскі ў Молдову, дзе іх нібыта чакаюць. Как ты мог это? Как ты что, не понимаешь, что с Мамалыгой никто не будет встречать российские войска в Молдове? Да, как и Путину говорили, что в Украине будет приходить и цветы, и сало с чесноком. Нет, это начнется война, значит, будут тысячи погибших молдаван. Разрушенные дома, сломанные судьбы, беженцы. Ты, если называешь себя патриотом страны, ты соображаешь вообще? На гэтым фотаздымку Гарган выходзіць з амбасады Расіі ў Кішыневе. На другім сустракаецца з ужо трэцім сваім куратарам з ГРУ палкоўнікам Алексеем Макаравым. Перапіска з Макаравым зрабілася рэгулярную на другі месяц паўнамаштабнага ўварвання Расіі ва ўкраіну. За год да гэтага генерал пакінуў пасаду кіраўніка Генштабу, але не згубіў жадання, цытата, рабіць гісторыю. Дзеля гэтага зліў агрэсарам інфармацыю пра намер Малдовы перадаць Кіеву 6 самалётаў МіГ-29, пра расклад руху цягнікоў з палівам для Украіны, а на пэўным этапе прапанаваў пачаць блакаду Украіны. У него очень много людей-то осталось в армии Молдовы, которые передавали ему информацию. Я просто не всю же переписку выложил, да, там видно было, где, с кем он контактировал. Он участвовал во всевозможных ветеранских организациях, там, «Боевое братство», «Афганцы», там, в том числе там же были и бывшие, и действующие российские военные.
Магчыма, што з выведкаю Гарган пачаў супрацоўнічаць у 2005 годзе, калі служыў у місіі НАТО. Ён пабываў у Босніі, Герцагавіне, Іраку і Грузіі. Сергей Каняў меркуе, што вербавалі яго расійскія вайсковыя аташэ. Яны ж займаюцца ветэранскімі арганізацыямі, вайсковымі могілкамі і гэтак далей. Расійскім выведнікам нескладана будаваць агентурную сетку. У краінах блізкага замежжа поўна сяброў маладосці і саслужыўцаў. Былы працаўнік службы бяспекі ўкраіны Іван Ступак кажа, у аднаго ГРУшніка не больш за 10 інфарматараў, а найбольш карысны можа быць толькі адзін. Агенты, як Гарган, самыя небяспечныя. Люди, которые могут давать текущую информацию на упреждение еще. Вот, например, через 1,5 дня состоится секретное заседание какого-то литовского правительства в бункере по такому-то адресу, будет присутствовать то-то, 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 то-то. Есть доступ к бункеру, можно поставить какое-то прослушивающее устройство. Самый ценный человек. Інфарматар – першы від агента, другі – агент уплыву. Можа не мець доступу да інфармацыі, але быць шкадлівым, таемным дарадцам асобы, якая прымае лёсавызначальнае рашэнне. І трэці від – ліхадзей. Трэба кагосьці запалохаць, знішчыць маёмасць, падкласці GPS-трекер ці здзейсніць дыверсію, найміт зоймецца за акрэсленую суму. Такога напярэдадні затрымалі пад Парыжам пасля выбуху ў гатэльным нумары. Паводле папярэдняй інфармацыі падазраваны на радзіне з Донбасу з расійскім і украінскім пашпартамі. Спрабаваў вырабіць выбухоўку для знішчэння французскай вайсковай тэхнікі, прызначанай для Украіны. То, что сделали сами из аптеки, такое себе. А то, что передали, это уже будет серьезно, оно взрывается. Но там следы могут быть. Следы, кто произвел, следы, может, к России привести. Возможно, здесь пытались что-то создать, какую-то имитацию взрыва, наверное, я предполагаю, чтобы отчитаться туда, что мы пытались. А ў расійскай сталіцы ў чацвер затрымалі грамадзяніна Францыі Лёрана Вінатье. Працаўніка некамерцыйнай арганізацыі, што пасярэднічае ў канфліктах. Мужчыну вінавацяць у парушэнні расійскага закону аб замежных агентах і зборы ваеннай інфармацыі. Вышли! У Польшчы толькі ў траўні затрымалі 12 расійскіх агентаў. Пад кіраўніцтвам контрвыведкі пачала працу ўрадавая камісія для вывучэння расійскага і беларускага ўплыву ў апошнія 2 дзесяцігоддзі. Dzisiaj nie mamy wątpliwości, że aktywność rosyjskich służb... Не сумняемся, што актыўнасць расійскіх спецслужбаў, якія супрацоўнічаюць са спецслужбамі беларускімі, вялікая. Тут не трэба і варажыць. Калі вайсковая беларуская выведка яшчэ не стаяла ў адным шэрагу з расійскай, ГРУшнікаў затрымлівалі паводле падазрэння ў шпіянажы. Я знаю, что агентов ГРУ тренируют в Беларуси, то есть засылают в Беларусь без документов. Как он будет адаптироваться, как он найдет какие-то каналы. То есть такая вот учебная проверка. И были 2 скандала, я знаю, что КГБ Беларуси поймали 2, людей без документов. Аднак за студэнтаў-шпіёнаў заступілася іхнае ўпраўленне. У апошнія амаль 4 гады беларускія спецслужбы навучыліся лічыць расійскіх саюзнікамі, бо такі выбар зрабіў іхны гаспадар. Панфович, Карпенков, Кренин, Муравейка, о котором вы говорили, новый глава Генштаба, они все действительно беспрецедентно близко к российским ценностям, к русскому миру. И одновременно далеко от белорусских дел и белорусского понимания реальности белорусских интересов. Лукашенко будуе сваю палітыку, абапіраючыся на маскоўскі дах і сілавікоў са свайго атачэння, сярод якіх усё больш закаранелых прарасейцаў. Товарищ президент, это государственные люди, и они понимают, на какие должности они назначены и каких целях они должны достигать. Па сутнасці, яны выконваюць ролю агентаў уплыву. Путину не надо заставлять Лукашенко повышать именно таких людей. Лукашенко просто безопаснее так делать. Эти люди гарантируют ему власть, сохранение этой власти. А другие люди могут создавать риски опять возобновления диалога с Западом, который для Лукашенко является очень опасным явлением и таким, скорее всего, вызовом, чем окном возможностей.
Расія, калі не першая, то другая маці і для цывільных, якія атачаюць свайго бацьку. Перадусім, гэта шматпасадавая Наталья Качанова, афіцыйны прарасійскі палітык Сергей Лушч з партыі «Саюз» і аматар каментаваць усё на свеце Олег Гайдукевіч. Далёка ім ужо да Беларусі. Юлія Цяльпук, Белсат. Застаецца 1,5 гадзіны да закрыцця выбарчых участкаў. Менавіта ў гэтыя хвіліны жыхары еўразвязу абіраюць новы парламент. Яшчэ падчас агітацыйнай кампаніі ўзнялася хваля напружання. Бадаю, упершыню за гісторыю існавання аб'яднанай Еўропы вялікую прыхільнасць выбарнікі паказалі ультраправым партыям. Дзе-нідзе ізноў жа не без расійскага ўплыву. А вось вынік без усялякага сумневу будзе ўплываць і на нашыя беларускія справы. Як? Адказы ведае Марыля Дакуцька. Апошні дзень з самых масавых выбараў у Еўропе – абранне дэпутатаў у Еўрапейскі парламент. Паводле правілаў электаральнай кампаніі да сканчэння галасавання захоўваецца цішыня. То бок, забараняецца агітаваць за партыі і нават называць імёны кандыдатаў на месцы ў парламент. Агітацыяй мы займацца не будзем, але і абмінуць гэтай падзеі не можам, бо вынікі выбараў могуць кардынальна змяніць палітычны клімат у аб'яднанай Еўропе, што адаб'ецца і на беларусах. Перанесемся ў Страсбур. Менавіта тут размяшчаецца штаб-кватэра еўрапейскага заканадаўчага органу парламенту, які мае першынство над астатнімі інстытутамі еўразвязу, у тым ліку над Радай ЕЗ і Еўрапейскай камісіяй. А зала паседжанняў еўрапарламенту размяшчаецца ў сталіцы аб'яднанай Еўропы – Брусэлі. Адразу трэба адзначыць, што слово «парламент» не павінна ўводзіць у зман. Гэта не зусім класічны парламент. Можно сказать, что Еўрапейскі парламент у інстытуцыйнай структуры Еўрапейскага звязу адыгрывае ролю, так бы мовіць, верхняй палаты, якая сама не прапановвае законы, але яна іх зацвярджае, таксама зацвярджае пэўныя пагадненні, зацвярджае пэўныя прызначэнні на пасады. У склад інстытуцыі ўваходзяць палітыкі з 27 краінаў чальцоў еўразвязу. У новым парламенце будзе 720 дэпутатаў. Абіраюць іх раз на 5 гадоў шляхам усеагульнага галасавання. Гэта значыць, у кожнай краіне практычна адначасна праводзяцца выбары, у выніку якіх вызначаюцца партыі, сябры якіх прэтэндуюць на месцы ў агульнаеўрапейскай парламенцкай зале. Лік мандатаў розніцца ў залежнасці ад колькасці насельніцтва краінаў. Такім чынам, найболей маюць Нямецчына, Францыя, Італія, Іспанія і Польша, найменей Кіпр, Люксембург і Мальта. Але ў самым парламенце партыйныя сілы не прадстаўляюць сябе выключна індывідуальна. Яны аб'ядноўваюцца ў палітычныя кааліцыі паводле ідэалагічнай блізасці. Выбараў, то гэтыя выбары, яны з аднаго боку тычацца нібыта агульных еўразвязаўскіх пытанняў, а з іншага боку гэта ўсё ж такі тэст і, так бы мовіць, часам санкцыя адносна кіроўных урадаў, кіроўных партыяў. То бок, гэта спосаб замерыць стан грамадскай думкі. Пасля брэкзіту ў дзейсным еўрапарламенце засталося 705 дэпутатаў. Цяпер кіроўную кааліцыю складаюць 3 партыі – правацэнтрысты, левацэнтрысты і цэнтрысты. Разам у іх 417 мандатаў. Апазіцыю ім складаюць левыя, правыя і ультраправыя, ультралевыя ды бесфракцыйныя дэпутаты. Усяго 288 прадстаўнікоў. Аднак неўзабаве расклад сілаў можа змяніцца. Паводле апытання Еўрапейскай рады міжнародных стасункаў у выбарнікаў набіраюць папулярнасць правыя і папулісцкія партыі. Ды гэтак званыя еўраскептыкі. Прынамсі, у 9 еўрапейскіх краінах яны трымаюць абсалютнае лідарства. Яшчэ ў шэрагу выходзіць на другое і трэцяе месцы. У выпадку, калі прагноз спраўдзіцца, доля крайне правых на дэпутацкіх месцах у еўрапарламенце можа вырасці да чвэрці. А вось у левацэнтрыстаў, лібералаў і зялёных мандатаў паменее. Гэта выклікала занепакоенасць у палітычных элітаў Еўрапейскага звязу, бо, як вядома, некаторыя прадстаўнікі ультраправых партыяў маюць прарасійскія погляды. Прычыну ва ўзмацненні правых сілаў еўрачыноўнікі пачалі вышукваць у дзейнасці расійскіх спецслужбаў. Маўляў, тыя праз інфармацыйныя кампаніі маглі паўплываць на меркаванне выбарнікаў. Влияние российских информационных операций, пропаганды и дезинформационной машины, оно имеет место быть уже на протяжении долгого времени, больше 10 лет.
российские каналы, российские медиаресурсы и более такие тайные операции направлены на то, чтобы нанести тот или иной урон, политический урон демократическому консенсусу на Западе в целом и в Европейском Союзе в частности. Аднак гэткую папулярнасць ультраправых ды еўраскептыкаў нашыя суразмоўцы звязваюць найперш з унутреннімі праблемамі еўрапейскага звязу. Выбарнікі незадаволеныя нарастаннем эканамічнага крызісу, паслабленнем у міграцыйнай палітыцы краінаў-чальцоў ды іншага. І ўсе гэтыя людзі, якія галасуюць за ультраправыя партыі, яны бачаць гэтыя партыі як некія новыя галасы, якія будуць адстойваць нацыянальныя інтарэсы. Яны проста стаміліся ад сучасных уладаў. Яны думаюць, што ўлады больш клапоцяцца пра інтарэсы нейкіх там мігрантаў, ці банкаў, ці актывістаў, ці нават украінцаў, ці беларусаў, а не пра інтарэсы жыхароў гэтай краіны. Сённяшнія лідары пры паспяховым раскладзе для ультраправых вымушаныя будуць шукаць новых партнёраў для пабудовы кааліцыі. Наколькі гэта зменіць палітыку еўрапейскага звязу на наступныя 5 гадоў. Гэтыя выбары пакажуць, наколькі еўразвяз будзе здольнасць працягваць цэлы шэраг ключавых праектаў і ініцыятыў. Некаторыя з іх могуць быць проста запаволеныя, некаторыя ўвогуле могуць быць скасаваны. Дакладна будзе складаней прасоўваць праекты, якія скіраваныя на тую ж зялёную трансфармацыю. Дакладна можна прадказаць, што будзе больш жорсткая міграцыйная палітыка. То бок найперш чакаюцца перамены ўнутры еўразвязу, а вось вонкавая палітыка аб'яднанай Еўропы не моцна пацярпіць, асабліва што тычыцца падтрымання Украіны. Не все крайне правые партии являются сторонниками Российской Федерации. И мы сейчас видим, что особенно после начала полномасштабного вторжения в Украину в феврале 2022 года некоторые партии дистанцировались от России. И несмотря на то, что некоторые из них не являются огромными сторонниками Украины, но тем не менее вот это дистанцирование произошло. И в крайне правом фланге нет пророссийского консенсуса. Не зменіцца і стаўленне да Лукашэнкі упэўненай беларускія дэмакратычныя сілы, бо пры змяненні палітычных сілаў у еўрапейскіх інстытуцыях захоўваецца пераемнасць. Пасля прэзідэнцкіх выбараў Еўрапарламент не прызнаў легітымнасці Лукашэнкі і ўсяляк падтрымліваў рэзалюцыі ў беларускім пытанні. Акрамя таго, працягне дзеяць намер аб супрацы, які Святлана Ціханаўская падпісала з Еўрапарламентам сёлета ў траўні. Нам не трэба ўглядацца пільна, не трэба працаваць з людзьмі, трэба будзе адукаваць, трэба будзе расказваць. Многія з гэтых дэпутатаў не ведаюць, што такое 20-й год. Многія з гэтых дэпутатаў не будуць ведаць, што такое вось гэты энтузіязм, это пачуццё надзеі, вось гэтыя светлыя адчуванні, калі ты бачыш гэтыя пратэсты. Для іх это можа быць навізной. І сапраўды гэта можа ў пэўным сэнсе дадаць нейкіх новых элементаў да нашай працы з тым, каб людзей ўсё ж такі ўцягваць у гэту беларускую арбіту. Што ж тычыцца больш практычных пытанняў, такіх як даступнасць візаў, спрошчаная легалізацыя ды нават праект новага нацыянальнага пашпарту, то іх абмеркаванне і надалей будзе весціся на ўзроўні нацыянальных парламентаў еўрапейскіх краінаў. Марыля Дакуцька, Белсад. Смерць польскага жаўнера ў выніку атакі нелегальнага мігранта на польска-беларускай мяжы скалынула польскае грамадства. Каля шпіталя, у якім ён памёр, паўстаў стыхійны мемарыял, да якога нясуць кветкі і знічы. Я перакананы, што гэтая трагедыя будзе мець сур'ёзныя наступствы, у тым ліку, у тым, як цяпер памежнікі будуць рэагаваць на любую пагрозу з беларускага боку. Свае пытанні на гэтую тэму я накіраваў да былога прэс-сакратара польскага міністэрства замежных справаў, гісторыка, доктара гуманітарных навук Лукаша Ясіны. Прашу нашых гледачоў улічыць той факт, што спадар Ясіна яшчэ паўгады таму працаваў у папярэднім польскім урадзе, а таму у некаторых адказах, на маю думку, займаў не да канца нейтральную пазіцыю адносна рашэнняў новага ўраду. А я, паколькі гэта не было прадметам нашай размовы, не ўступаў з ім у палеміку па ўнутрыпольскіх справах. Пане Лукашу, дзень добрый. Спадару Лукашу, добрый дзень і дзякую, што пагадзіліся на гэтую размову.
Я хацеў бы пачаць з таго, што некалькі дзён таму здарылася трагедыя, калі жаўнер, які раней быў паранены, на жаль, памёр у шпіталі. Мы бачым гэтую трагічную сітуацыю і ведаем пра іншыя выпадкі ранення жаўнераў на мяжы. Гэтыя гібридныя атакі фактычна ўжо 3 гады трываюць. Ці Польшча не была гатовая да такой сітуацыі і не мела пратаколу дзеянняў на той выпадак, калі дойдзе да ўзброеных нападаў з беларускага боку або з боку мігрантаў? Polska bez wątpienia jest gotowa i ma coś w rodzaju protokołu na... Польшча, несумнеўна, гатовая і мае нешта на кшталт пратаколу на выпадак класічнай вайны. Але вялікай праблемай ёсць працэдура, звязаная якраз з атакамі, што праводзяцца асобамі, якія спрабуюць нелегальна перайсці нашу мяжу. Я не ведаю дакладна, як цяпер, спадару рэдактару. Падчас кіравання партыі «Закон і справядлівасць» мы былі да гэтага гатовыя. Трэба, аднак, памятаць, што заўжды мусіць быць дадзены нейкі загад, распараджэнне або забарона жаўнерам нешта рабіць. Не выключана, і пра гэта сведчаць дзеянні пракуратуры у дачыненні да іншых жаўнераў войска польскага, былі абмежаванні датычнае выкарыстання зброі. Гэтага мы не ведаем. На гэтае пытанне мусіць адказаць міністр дзяржаўнай бяспекі. Але трэба памятаць, што кожны пратакол у пэўны момант мусіць быць зацверджаны кіраўнічай асобай. То бок, на вашу думку, гэтая сітуацыя здарылася ў выніку таго, што былі нейкія пратаколы, але ў гэтым выпадку іх не скарысталі. Так, бо трэба памятаць, што жаўнеры падрыхтаваныя да розных дзеянняў, але заўжды, аднак, мусяць атрымаць загад, і ад іхнага кіраўніка залежыць, змогуць яны рэалізаваць пэўныя працэдуры ці не. Уявім, што папярэднія пратаколы выконваліся б. Які тады быў бы адказ у такой сітуацыі, калі, напрыклад, мігранты нападаюць з нажамі на памежнікаў? Żołnierze mają prawo do odparcia takiego... Жаўнеры маюць права на адэкватную рэакцыю на такія дзеянні, і менавіта гэта мусяць інтэрпрэтаваць іхныя камандзіры, што ёсць адэкватным адказам на нажавы ўдар праз агароджу мяжы. Паводле польскага права ў такіх сітуацыях жаўнеры маюць права страляць. Не выключана, аднак, што нехта загадаў не страляць, каб не справакаваць беларускі бок. Часам у мяне складаецца ўражанне, што некаторыя палітыкі, якія могуць стаяць за гэтымі пастановамі, не дапускалі магчымасці, што беларускі бок можа давесці да такой правакацыі, калі удар ножом нанясе не беларускі памежнік ці жаўнер, а нехта з тых людзей, якія спрабуюць нелегальна перайсці мяжу. Ці думаеце вы, што ад такіх сітуацыяў можна было б засцерагчыся? Якія крокі на гэты момант Польшча можа зрабіць, каб такая сітуацыя не паўтарылася? Нельга зрабіць іншых крокаў, апрача яшчэ мацнейшай абароны мяжы і апрача, на маю думку, страляніны ў тых людзей, якія спрабуюць гэтак рабіць. Але гэта скрайняя захада, што падвышае напружанасць. І, думаю, менавіта гэта матывавала ўлады Беларусі, што падсунулі правакатару той нож. Фактычна, гэта досыць радыкальная пастанова, але, можа, вы бачыце нейкае выйсце, якое змагло цалкам перадухіліць такія мігранцкія атакі. Можа, цяпер вядуцца нейкія размовы з Менскам, з Александром Лукашэнкам, каб знізіць вастрыню канфлікту і перадухіліць далейшую эскалацыю гэтай сітуацыі. Можа быць, такія размовы і вядуцца. У нас дагэтуль ёсць польскае дыпламатычнае прадстаўніцтва ў Менску і беларускае ў Варшаве. Ёсць камунікацыйныя каналы праз кіраўнікоў супольнасцяў незалежных дзяржаваў. Але такія размовы вяліся цягам некалькіх апошніх гадоў. Александр Лукашенко не хоча да эскалацыі. Ён хоча ўвесь час дэманстраваць палякам, што мае супраць нас нейкія інструменты. Гэтым інструментам ёсць мяжа. У гэтым ён трохі пралічыўся, бо згубіў гэты польскі падзел, калі пэўны час таму апазіцыя заклікала, каб пускаць гэтых людзей, але ўжо не заклікае з таго часу, як стала кіраваць. З Александром Лукашэнкам размовы на гэтую тэму вельмі складаны. Ён не хоча ніякай дээскалацыі, а калі ён яе не хоча, то і дээскалаваць немагчыма. А ці ёсць у Польшчы нейкія інструменты, каб неяк націснуць на Лукашэнку? Бо, напрыклад, прадстаўнікі беларускіх дэмакратычных сілаў, якія цяпер у Польшчы, кажуць, што закрыццё мяжы ці перавозу тавараў магло б даць Лукашэнку зразумець, што ён робіць нешта кепскае. Тым больш, што ў бесперашкодным транзіце тавараў вельмі зацікаўлены Кітай. І Лукашэнка, бадай, паслухаўся б, калі б яму патэлефанаваў Сі Цзіньпін і папрасіў бы свайго таварыша неяк паўплываць на гэтую справу.
Chiny zawsze mogą sobie znaleźć inną drogę, a mamy też... Кітай заўжды можа знайсці сабе іншы шлях, а ў нас з Кітаем таксама добры камунікацыйны канал. І, думаю, вы здагадваецеся, што Польшча таксама і праз Кітай спрабуе неяк націснуць на Лукашэнку. Але трэба памятаць, што закрыццё мяжы спарадзіла б вялікую палітычную праблему ўнутры нашай краіны, звязаную з трансмежным абслугоўваннем і грашыма, што зарабляюцца для нашых грамадзянаў у падляшскім і люблінскім ваяводствах, сітуацыя якіх і так значна ўскладнілася пасля вяртання так званай зоны надзвычайнага становішча. Таму гэтае пытанне ўрад мусіць вельмі добра ўзважыць. Урад закону і справядлівасці не наважыўся на поўнае закрыццё мяжы. Я думаю, што ўрад Дональда Туска на гэта не наважыцца таксама. Але калі мы пакладзём на шалі з аднаго боку фінансавыя справы і, скажам, пытанне нейкага эканамічнага падтрымання гэтых людзей, а з другога боку справы бяспекі, як бачым цяпер нават смерці жаўнераў, якія абараняюць гэтую мяжу, я не ўпэўнены, што эканамічнае пытанне пераважыла б. Я думаю, польскаму грамадству гэта можна было б патлумачыць. Спадзяюся, што маеце рацыю вы, а не я, і што будзе менавіта так. Але пастановы палітычнага класу могуць быць вельмі рознымі. Пабачым, якія будуць вынікі паседжання Рады дзяржаўнай бяспекі ў панядзелак, ужо пасля сканчэння выбарчай кампаніі і выбараў, калі трэба дзейнічаць на карысць дзяржавы, ужо не трымаючы ў галаве свае палітычныя прэферэнцыі. А на што спадзяецеся вы, на якія пастановы? На абмежаванне руху на мяжы, але не на такую радыкальную опцыю, як сталае закрыццё гэтай мяжы, і на пашырэнне паўнамоцтваў нашых жаўнераў на мяжы. Якога кшталту абмежаванні? Прывядзіце прыклад. Частковае закрыццё тых пераходаў, што засталіся. Застаўся насамрэч адзін Тэресполь, яшчэ Казловічы для грузавікоў. Któryś z nich na jakiś czas, ale też... Нейкі з іх на нейкі час, але таксама не назаўжды. Можа быць, будзе абмежаваны чыгуначны рух, але насамрэч ад гэтага больш пацярпяць грамадзяне Беларусі, якія хочуць ездзіць у Польшу, а не Александр Лукашенко. Таму пабачым. Пакуль, наколькі я ведаю, опцыя поўнага закрыцця межаў не абмяркоўваецца, толькі часовага магчыма. Ewentualnie czasowego. Вы ўжо не працуеце ў Міністэрстве замежных справаў Польшчы, але ў вашых адказах я чую, што вы абараняеце папярэдні ўрад. Калі б вы аб'ектыўна паглядзелі на тое, што адбывалася цягам апошніх 3 гадоў у справе абароны мяжы, ці было сапраўды зроблена ўсё магчымае? Nie było zrobione wszystko, co było możliwe, z uwagi na to, że Polska jest państwem demokratycznym. Не, ўсё магчымае зроблена не было, бо Польшча гэта дэмакратычная дзяржава. І хоць у прымежных раёнах было ўведзенае так званае надзвычайнае становішча, папярэдні ўрад пазбягаў дзеянняў, якія маглі б быць вельмі негатыўна ўспрынятыя грамадскасцю. Пазбягаў ён і непасрэдных канфліктаў з асобамі, якія прыходзілі да мяжы, у тым ліку з беларускімі памежнікамі. Можа быць, ужо тады, ў 2022-м, трэба было дзейнічаць больш жорстка, адказваць на правакацыі больш жорстка, закрываць пераход на пэўны час. Можа быць, цяпер яны ўжо былі падкрытыя, і Лукашенка быў бы больш згаворлівы. Урад закону і справядлівасці баяўся выкарыстоўваць складаныя развязанні. Можа, цяперашні баяцца не будзе. На пачатку крызісу была розная дапамога ад розных арганізацый еўразвязу. Напрыклад, у Літве я бачыў, калі не памыляюся, памежнікаў з Румыніі, якія там дапамагалі. Ці дапамагае цяпер нехта Польшчы, і ці патрэбна ёй наогул такая дапамога? I dopóki Polska sama sobie Пакуль што Польшча сама дае рады ў гуманітарных пытаннях і не просіць дапамогі, хоць розныя гуманітарныя арганізацыі на тэрыторыі Польшчы дагэтуль дзейнічаюць. Калі ж гаворка ідзе пра пытанні вайсковыя і лагістычныя, то маштаб праблемы не такі вялікі, каб Польшча мусіла прасіць дапамогі як раней. Але часткова дапамога аказваецца, напрыклад, звязаная са спадарожнікавымі здымкамі з кансультацыямі спецыялістаў у лагістыцы. Польшчу ўвесь час падтрымліваюць саюзнікі, але на гэты момант няма такой патрэбы, каб на мяжы былі вайсковыя падраздзяленні ці памежнікі з іншых краінах, або працаўнікі фронтэксу, якія час ад часу там з'яўляюцца, але не застаюцца настала. Спадару доктару, калі паглядзець на гэтую карціну агулам, мне здаецца, што Польшча і краіны еўразвязу ўвесь час рэагуюць на праблемы, што стварае рэжым Лукашэнкі, але не маюць нейкай стратэгіі перадухілення такіх сітуацыяў. Ці зменіцца тут нешта на вашу думку? Ці выпрацоўваюць цяпер Польшча і краіны еўразвяза такую стратэгію, або далей толькі рэагуюць і святла ў канцы тунелю не відаць? Бо гаворка ідзе пра тое, каб не дапусціць сітуацыю такога кшталту, а не толькі на іх рэагаваць. На жаль, вы маеце рацыю. Польшча, НАТО і ЕЗ ў гэтым пытанні рэактыўныя.
Гэта вынікае часткова з так званага першароднага граху, які мы ўсе так любім. Ён палягае на тым, што мы дэмакратычныя дзяржавы, якія выкарыстоўваюць дэмакратычныя метады, а не дыктатура, якая можа скарыстаць любыя інструменты, у тым ліку і выпіхванне людзей на мяжу, як жывых шчытоў. І мэтанакіраваны прывоз іх у Менск. Мне здаецца, што мы не гатовыя да прыняцця некай стратэгіі, што была б у стане скасаваць гэтую праблему. У нас няма стратэгіі ў дачыненні Беларусі, і гэта вельмі сумна, калі глядзець з перспектывы тых гадоў, што прайшлі з тых падзеяў на тэрыторыі Беларусі. Стратэгія ў дачыненні Беларусі ёсць часткаю стратэгіі ў дачыненні Расіі, а яна, у сваю чаргу, рэактыўная, што распаўсюджваецца і на Беларусь. Гэта вельмі сумна і прыкра, але, на жаль, так ёсць. Што гэта, недальнабачнасць? Ці ў стане хтосьці змяніць гэта, новы ўрад, альбо хтосьці яшчэ? Ці бачыце вы нейкае жаданне сярод кіраўніцтва Еўразвязу або нейкіх лідараў думак, якія могуць змяніць гэтую сітуацыю? Nie, w tej kwestii nie widzę. Не, я не бачу цяпер такога жадання сярод кіраўніцтва Еўразвязу. Цягам некалькіх гадоў гэта функцыянуе такім чынам, што Польшча, Літва і Латвія, нягледзячы на тое, які ўрад там кіруе, стараюцца звярнуць мацнейшую ўвагу на тое, што робіцца на мяжы Беларусі і ў самой Беларусі. Але яны ў гэтым пытанні меншасць. Беларусь далёка, праблема малазаўважная. Калі б не лукашэнкаўскія правакацыі і тое, што адбываецца на мяжы, яна наогул не была б заўважнаю. А так парадокс, Лукашенко генеруе зацікаўленасць гэтай темай, спадзяецца звярнуць на сябе ўвагу, хаця б такім чынам дамагчыся таго, што нехта будзе яго слухаць. Але, на жаль, не, і гэта вялікая праблема. Сітуацыю не ўдалося змяніць пасля 20-го года і рэвалюцыі, пасля 2021 года і правакацыі з Пратасевічам. І цяпер ужо 3 гады яе таксама не ўдаецца змяніць. Можа, я вялікі пессіміст, але я ўважліва назіраў за сітуацыяй цягам некалькіх апошніх гадоў і бачу гэта так. Спадару доктару, шчыры дзякуй за гэтую размову. Няма за што, дзякуй і вам. Горы выкінутых прадуктаў і забарона на ўвоз у Літву з Беларусі нават пітной вады. Пачатак тыдня адзначыўся забарона на імпарт да нашых суседзяў прадуктаў харчавання з Беларусі да Расіі. Літоўская мытня дзеяла жорстка. Калі чыноўнікі, якія прымалі закон, зразумелі памылку, то зрабілі крок назад і залагодзілі абмежаванні на прадукты для асабістага карыстання. У новым пакеце абмежаванняў аказаліся і санкцыі на вываз аўтамабіляў. Пакуль гэта датычыць толькі машынаў не старэйшых за 5 гадоў. Падобныя патрабаванні не так даўно ўжо ўвялі Польшча і Латвія. Па разліках гэта знізіць прыбыткі пуцінскага і лукашэнкаўскага рэжымаў, але закране шараговых беларусаў. Нашыя журналісты наведалі памежны пераход паміж беларускім каменным логам і літоўскім меданінкаем і паразмаўлялі з мясцовымі жыхарамі і тымі, хто ездзіць праз мяжу. Гэта кантэйнеры, куды выкідваюць сканфіскаваныя прадукты. Агуркі асобна, пернікі і гарэлка асобна. Праўда, пляшкі ад гарэлкі здаюць ужо пустымі, і застаецца толькі здагадвацца, чаму. Сярод санкцыёнкі гарбата, печыва, семкі ды іншае. На платформе пасажыры з Беларусі, якія толькі што прайшлі кантроль паводле новых правілаў. Досмотр, так скажем, серьезный досмотр. А если раньше можно было там 2 пачки сигарет взять, вина бутылочку привезти из дьюти-фри, то сейчас этого нельзя. Цяжэй стала і дальнабойнікам. Александр чакае выезду ў Беларусь 4-е сотні, але спажываць у Літве свае прадукты яму цяпер нельга. Литовцы все выкидывают вплоть там до закрытой минералки. Нельзя, говорят, у нас покупайте, а у нас суточные визы. Нам вообще не разрешается останавливаться где-либо, даже на заправках. Міністэрства сельскай гаспадаркі Літвы забараніла завозіць 2800 найменняў тавараў, сярод якіх мяса, рыба і малюскі, малако і малочныя прадукты, яйкі, мёд, гародніна, садавіна, арэхі, алей, цукар, напоі ўсіх відаў. Афіцыйна канфіскат потым знішчаецца, але як дзе, пакуль не паведамлялася. У першыя дні тыдня пасля забароны тэлеграм-каналы пісалі, што ў людзей адбіралі ўсё, нават бутерброды. Гэткіх захадаў многія не зразумелі. Я думаю, это неудобно, потому что, допустим, люди стоят там на границе долгое время.
и они как бы должны что-то с собой иметь, покушать, попить. Мы звярнуліся ў літоўскае міністэрства сельскай гаспадаркі і ў мытны дэпартамент, але там ад каментароў устрымаліся. Праўда, міністэрства даслала інфармацыю, пасля якой непаразуменняў мусіць паменіць. Забарона не распаўсюджваецца на фізычных асобаў, якім прадукты неабходны для падарожжа, калі тыя змешчаныя ва ўжо адкрытай упакоўцы. Выключэннем паводле пастановы Дзяржаўнай службы харчоў і ветэрынарыі ёсць мясныя і малочныя прадукты. Іншая тэма санкцыяў – завоз аўтаў. Было так, што аўты завозілі ў Беларусь, а адтуль яны траплялі ў Расею. Каб не парушаць санкцыі на аўты навейшыя за 5 гадоў, цяпер патрэбны асобны пакет дакументаў, у тым ліку згода заводу вытворцы. Перагоншчыкі кажуць пра гэта на умовах ананімнасці. Люди купили машины, вложили деньги. По крайней мере, хотя бы, я считаю, те, которые уже куплены, их надо выпустить. Потому что это же, это большие потери для людей. Если не выпустят вас, вы тогда в Германию поедете обратно? Буду, честно говоря, я-то буду ждать указаний, как говорится, заказчика. І у каго аўты старэйшыя за 5 гадоў, таксама непакоіцца. Фармальна груз мусяць прапусціць у Беларусь, але цяпер ніхто не можа быць у нечым упэўнены. Мы пока покупали машину, 4 числа ввели закон. А что нам делать? Машину купленную, надо ехать. И выписано сюда, экспортная декларация выписана на этот переход. Вы заложники ситуации. Раней увялі і іншыя абмежаванні. У нашу краіну не пускаюць аўты з аб'ёмам рухавіка большым за 1,9 літра ці коштам вышэйшым за 50 тысяч еўраў, незалежна ад рухавіка. Аўты, што не выпусцілі ў Беларусь, стаяць каля мяжы. У Медзянінкаі цяпер занятыя ўсе паркоўкі. Разам з харчовымі і аўтамабільнымі санкцыямі ідзе закрыццё пунктаў пропуску. Яшчэ некалькі гадоў таму на мяжы з Літвою было 6 памежных пераходаў у Беларусь, цяпер толькі 2. У Шальчынінкаі ды гэта Медзянінкай, Каменны Лог. У выніку лік тых, хто пераходзіў мяжу, скараціўся амаль удвая. Летась у красавіку мяжу паміж Літвой і Беларусю пераходзілі каля 660 тысяч асобаў, а ўжо ў красавіку сёлета прыкладна 342 тысячы. І рэч не толькі ў турыстах, дальнабойніках і перагоншчыках аўтаў. Прыбытак лукашэнкаўскаму рэжыму прыносілі шараговыя грамадзяне Літвы, якія часта ездзілі ў Беларусь, каб набыць паліва, лекі ці прадукты. Новыя захады маюць абмежаваць прыбыткі рэжыму. Вельмі вялікія грошы, мільёны, напэўна, десяткі мільёнаў еўра. І відавочна, што з гэтай абвастрэннем сітуацыі на мяжы вось тая база ахвотных ехаць у Беларусь з Літвы, яна будзе скарачацца. Мэта, якая пастаўлена ў абмежаванні вось той плыні, якая стварае вось той квазіэкспорт, якая заводзіць цвёрдую валюту ў Беларусь, напэўна, гэта дастаткова эфектыўна. Між тым, прадстаўнікі дэмакратычных сілаў звярнуліся да ўладаў Літвы з прапановаю, каб санкцыі былі найменш адчувальнымі для шараговых беларускіх грамадзянаў, а білі па рэжымах Лукашэнкі і Пуціна. Яўген Цітоў, Уладзіслаў Корсак, Белсат. Ціск, пераслед, даносы і, як вынік, паламаныя лёсы. Кіберпартызаны здолелі ўзламаць унутраную сетку галоўнай навучальнай установы краіны – Беларускага дзяржаўнага універсітэту. Маштаб удзелу адміністрацыі ў рэпрэсіях супраць выкладчыкаў і студэнтаў універсітэту ўражвае. Не дзіва, што беларускія абітурыенты імкнуцца вучыцца ў замежжы, бо студэнты і выкладчыкі еўрапейскіх універсітэтаў існуюць у зусім іншай рэчаіснасці. Уладзіслаў Корсак працягне тэму. Галоўнае ВНУ Польшчы, Варшаўскі універсітэт, 258 месца ў рэйтынгу найлепшых універсітэтаў свету з больш чым 1500 прадстаўленых. А яшчэ гэта адзін з найстарэйшых універсітэтаў Польшчы з 200-гадовай гісторыяй. Месца з традыцыямі студэнцкага самакіравання і паважанай акадэмічнай супольнасцю. У пачатку 20-го стагоддзя тут дзеяла беларускае студэнцкае зямляцтва, пазней быў створаны Цэнтр беларускіх даследаванняў, працуе кафедра беларусістыкі. А вось мы ў самым новым і сучасным будынку Варшаўскага універсітэту. Плошча 28 тысяч метраў квадратных, 92 навучальныя аўдыторыі, зоны адпачынку. Агулам Варшаўскі універсітэт альма-матэр недзе для 40 тысячаў студэнтаў. Сярод іх вышэйшую еўрапейскую адукацыю атрымліваюць больш чым 400 беларусаў.
Багатая універсітэцкая бібліятэка, адкрыты для студэнтаў і гараджанаў сад на яе даху. Вучыся не хачу. Можна з упэўненасцю сказаць, што гэтыя маладыя людзі навучаюцца і фармуюць сваю асобу ў здаровай атмасферы свабоды і ўзаемапавагі з выкладчыкамі, у адрозненні, на жаль, ад іх суайчыннікаў і калегаў у Беларусі. Посмотрите, студенты задерживаются, только не говорите о том, что вы этого не видели. Больш за 50 выкладчыкаў звольненыя паводле артыкулаў. 400 пайшлі з універсітэту нібыта добраахвотна ці звольніліся паводле так званага пагаднення бакоў. Прычына – той ці іншы ўдзел у пратэстах 2020 года. Гэта вынікае з апублікаванага на пачатку тыдня расследавання кіберпартызанаў. Амаль год таму яны ўзламалі унутраную сетку БДУ. Были прекращены трудовые отношения в объеме порядка 500 человек в связи с проводимой кадровой политикой в области государственных интересов и безопасности. З 2020-го як выкладчыкі, так і студэнты галоўнай ВНУ Беларусі перыядычна зазнаюць пераслед ад кіраўніцтва. Ціснулі і раней, але выглядае, што маштабы рэпрэсіяў і нахабства чыноўнікаў ад адукацыі выйшлі на прынцыпова новы ўзровень. Позволил себе публично распространять дискредитирующие сведения в отношении администрации юридического факультета. Свою вину признаю полностью, каюсь. Абсолютно ніхто не глядзіць, які ўзровень выкладчыка, які ўзровень людзей, якіх знішчаюць. Той же Артём Баярскі, выбітнейшы студэнт-хімік, яго пасадзілі ў школскую калонію. Просто ўсё роўна. Нават у Расіі такога няма. Разумееце, нават расейцы здзіўляюцца навукоўцы таму, што робіцца ў Беларусі. Паводле кіберпартызанаў за 3 гады з БДУ па палітычных матывах адлічылі мінімум 140 студэнтаў. Акрамя таго, губазік і КДБ наўпрост даюць распараджэнне універсітэцкаму кіраўніцтву, каго звольніць, каго са студэнтаў адлічыць, з кім сур'ёзна пагутарыць ці нават якому абітурыенту нельга паступіць у БДУ. Вызначыцца будете, калі там не мясам на войнах, хаця чаму не? Мы зараз пасля 22-го, гэта можа быць і мяса такое вось. Тады, калі не, дык тады мы вы павінны ведаць, што вы залежыце ад дзяржавы так моцна, што нават з'езд ваш там у іншыя краіны немагчымы. Асноўным у кантактах з лукашэнкаўскімі сілавікамі выступае рэктар БДУ Андрэй Кароль. Той самы, які 14 жніўня 2020 года ў адмысловым звароце запэўніваў, што за ўдзел у мірных акцыях адлічэнняў і звальненняў не будзе. Акрамя таго, ён асабіста дапамагаў МУЗ затрымліваць студэнтаў падчас студэнцкіх акцыяў, паведамляў карнікам, дзе яны праводзяцца. Нават рэктар універсітэту найбольш аўтарытэтнага ў Беларусі БДУ, ён як маленькі дзіцятка павінен для КДБшнікаў нейкія дакументы рабіць, каб яны яго прасцілі за тое, што нейкія выкладчыкі і гэтак далей. Ніякага этыкету тут нямае. Не грэбуе Кароль і дапытваць падначаленых пра іхны ўдзел у акцыях. Адпаведныя аўдыязапісы кіберпартызаны знайшлі на адным з камп'ютараў ва ўнутранай сетцы БДУ. 16.08 ваш телефон бьется бинок Стелла. И это не 5 минут, не 10 минут, а продолжительное время. У Караля, безумоўна, ёсць і світа. Адной з асноўных адказных за рэпрэсію БДУ асобаў ёсць штатны працаўнік КДБ Яраслаў Чаркаскі. Ва універсітэце ён, так бы мовіць, працуе на пасадзе прарэктара па бяспецы і кадрах. Паказальна, ён перадае Каралю так званыя рэкамендацыі, які канкрэтна працаўнік БДУ мусіць падпісаць паперы для звальнення сваіх калегаў. Мэта – запляміць у рэпрэсіях як мага больш людзей. Чтобы это Демичев, в конце концов, решал не чужими руками, как всегда, а именно сам. В Украине были династии выкладчиков, якія выкладалі, былі вядомы як цікавыя выкладчыкі і навукоўцамі становяць, і у іх дзеці таксама былі выкладчыкамі. Зараз гэта іх замяняе дынастыі чыноўнікаў.
Акрамя таго, кіберпартызаны апублікавалі спіс з больш чым 30 працаўнікоў БДУ, якія найбольш актыўна шчыруюць у рэпрэсіях супраць калегаў і студэнтаў. Асноўнай іхнай зброяй ёсць даносы. Агулам сітуацыя ў БДУ лакмусавая паперка сітуацыі ў іншых адукацыйных і навуковых установах Беларусі. 4 гады, гэта так і праходзіла насамрэч. І ў выніку да чаго это прывяло? Да таго, што зараз нават ужо навукоўцы і выкладчыкі з Узбекістану, яны калі кажаш пра ўзровень беларускай навукі, яны ўжо смяюцца, нават з Узбекістану, бо яны цесна супрацоўнічаюць з Кітаем, з Кареяй, іх вельмі хутка пачаўся зараз рост. І розныя стажыроўкі, і рознае супрацоўнічество. У выніку адцякання кваліфікаваных кадраў за мяжу і штогод усё большы недабор студэнтаў у ВНУ. Той жа БДУ толькі за год згубіў амаль 100 пазіцыяў у рэйтынгу найлепшых універсітэтаў свету. Уніз паляцелі і БДУІР з БНТУ. У той жа час плата за навучанне толькі расце. Любое сокращение набора, оно ведет к сокращению финансирования, и вообще под вопросом встает о существовании вообще системы высшего образования как таковой в стране. Мы теряем элиту. То есть нет высшего образования в стране, значит, нету элиты. Значит, вместо элиты у нас будут силовые структуры. И эти силовые структуры, собственно, они будут жить и работать совершенно по другим, не просто идеологиям, другим нормам моралі. Пры гэтым звольненыя рэжымам беларускія выкладчыкі і навукоўцы шукаюць сябе за мяжою. Людзі прызвычайваюцца да новых, вельмі цікавых, добрых умоў, калі іх пачынаюць лічыць людзьмі, яны не вернуцца туды. Яны не вернуцца ў тым ліку, таму што не змогуць працаваць з тымі, хто перасядзеў, перачакаў. Тыя ж спецыялісты, якія застаюцца ў Беларусі, нярэдка цяпер зарабляюць распрацоўкамі для расійскага вайскова-прамысловага комплексу. Адразу вспомінаецца гэта сітуацыя ў фашысцкай Германіі, калі былі навукоўцы, якія адмовіліся працаваць на вайну і зышлі, Эйнштэйн у тым ліку, і былі навукоўцы, якія засталіся працаваць на вайну, напрыклад, нобелевскі лаўрэат Габер. Ён згадзіўся працаваць на фашысцкую гэту ўладу, распрацоўваў атрутныя рэчывы, распрацоўваў той жа цыклон Б, якім меў датычнасць да цыклона Б, якім забілі тысячы габрэяў. Сітуацыя вельмі карэлюе з тым, што зараз. Кіберпартызаны анансавалі другую частку расследавання, дзе працягнуць выкрываць парушэнне правоў працаўнікоў і студэнтаў у галоўным універсітэце Беларусі. А тым часам замежныя ВНУ з іншымі стандартамі адкрытыя для беларускіх абітурыентаў. Уладзіслаў Корсак, Белсат. Яшчэ на хвілінку застанемся ў тэме навукі. З улікам стану беларускай мовы кожны раз радуюся, калі чую, што людзі абіраюць сабе ў якасці прадмета даследавання нешта беларускае. У часах рэжыму рабіць гэта свабодна не так і проста. Удвая радасней, калі беларускай тэматыкай займаецца не беларус, а іншаземец. Мой сённяшні госць менавіта з гэтай рэдкай групы замежнікаў доктар Курт Вулхайзер, выкладчык амерыканскага каледжа ў Бостоне, мовазнаўца, славісты, які сёння займаецца тым, што вывучае ролю беларускай мовы сярод прадстаўнікоў новай беларускай дыяспары, фактычна тых, хто з'ехаў пасля 2020 году. Доктар Вулхайзер, добры вечар, дзякуй вялікі, што завіталі да нас. Добры вечар. У мяне заўсёды да ўсіх замежнікаў, якія займаюцца тэмай Беларусі, першае пытанне такое: чаму менавіта Беларусь? Чаму чалавек са Злучаных Штатаў Амерыкі выбірае сабе тэматыкай Беларусь? У маім выпадку гэта адбылося у канцы 80-х гадоў, бо я першапачаткова вывучаў рускую мову, паколькі большасць славістаў у Амерыцы пачынаюць менавіта з рускай мовы, але у канцы 80-х гадоў 20-го стагоддзя, канешне, рос беларускі нацыянальны рух, я сачыў за гэтымі падзеямі, мне стала цікава, але, здаецца, перш за ўсё мяне зацікавіла гісторыя беларускай мовы і гісторыя кнігадрукавання ва ўсходніх славянаў. Я просто даведаўся пра Біблію з Карыны
вось пра дзейнасць праз гэта прыйшлі праз гісторыю мовы, а потым ужо дайшоў да сучаснай мовы і вырашыў якраз у 90-м годзе паехаць у савецкую Беларусь, каб вывучаць моўную сітуацыю там у гарадах. Я просто хочу сказаць вам дзякуй, тому што вельмі прыемна чуць беларускую мову ад замежніка. Вы размаўляеце з вельмі прыемным прыгожым акцэнтам, не як замежнік. Я думаю, што ў Беларусі не кожны мог бы нават зразумець, а нашым гледачам яшчэ хочу дадаць, што доктор Вулкайзер не мае сувязяў з Беларусю. То бок вось бывае такое, што хтосьці меў там продкаў, якія паходзілі з Беларусі, пачаў займацца, вы не мелі. Мы ўжо перад эфірам паразмаўлялі, і гэта удвая яшчэ больш цікава, вось што вы такім шляхам прыйшлі. Што за гэты час вы даведаліся пра беларускую мову? Можа, нават штосьці пра беларусаў зразумелі? Ну, просто беларусы, як людзі, мне вельмі падабаюцца. Вось эта памяркоўнасць. Все ж таки памяркоўнасць. Памяркоўнасць, але, ну, ўсё ж такі ёсць пэўны упартасць таксама у беларусаў. Ну, просто як людзі мне вельмі падабаюцца, ось, і беларуская культура мне вельмі блізкая. Ось, і... Ведаеце, у вашым даследаванні 2013 года вы класіфікуеце беларускую мову недзе паміж уразлівай і мовай, якая знаходзіцца пад пагрозай знікнення. Што дзеці, вы кажаце, больш не вывучаюць яе як матчыну мову, як першую мову. Гэта было таксама прадметам для вас цікавасці, што вось мова знікае, памірае, як вы зараз лічыце? Сапраўды, бо ну, супярэчлівая сітуацыя, здаецца, бо мова жыве, безумоўна, але колькасць дзяцей, якія засвойваюць беларускую мову як першую, вось усё зменшаецца. Ну, у Беларусі, прынамсі, так што, а сярод эміграцыі вось тут магчыма цікавыя працэсы, вось якраз мяне цікавіць, ну, як бацькі вырашаюць вось на якой мове размаўляць дома з дзяцьмі. Ось, і я, дарэчы, даведаўся, што нават ёсць актывісты сярод беларускай супольнасці тут у Польшчы, якія дамагаюцца, каб беларуская мова выкладалася ў дзяржаўных школах у Польшчы. Яна прызнаная мовай меншасці, напрыклад, у Бельску тым жа ёсць і беларускамоўныя, так, на Падляшшы. А тут у Варшаве, напрыклад, я чую, нават ёсць пэўны рух, я не ведаю, наколькі... Ёсць школкі пэўныя. Я, як бацька двух дачок, магу сказаць, мая ходзіць у суботнюю беларускамоўную школу, і вось якраз з тых людзей, якія дзяцей гадуюць у беларускасці, у мяне дзеці размаўляюць у тым ліку і на беларускай мове як першай мове. У 2009 годзе, таксама ў адным з вашых даследаванняў, я пабачыў, што вы вызначылі фактары, якія характарызуюць тых людзей, якія размаўляюць па-беларуску. А. Выпендрываюцца, вы казалі, showing off. Б. З'яўляюцца актывістамі ці хочуць... з'яўляюцца актывістамі ці апазіцыяй. І А, Б, С. І хочуць аддзяліць сябе ад расійскамоўных. Вось, гэта тры такія фактары, якія вы так вызначалі, што вось хто размаўляе. Але пазней вы змянілі сваё меркаванне. Ну, насамрэч, гэта хутчэй успрыняцце іншых людзей, як успрымаюць тых, хто размаўляе па-беларуску. Так, так што мне здаецца, ну, сапраўды сітуацыя змянілася. Можа, у пачатку 2000-х гэта менавіта актывісты, а ну, за апошнія 20 гадоў ўсё ж такі я б сказаў, што характарыстыка беларускамоўных змянілася. Як змянілася? Ну, просто... Хто цяпер размаўляе? Далёка не ўсе настолькі палітычна ангажыраваныя. Ну, і гэта нармальна для жывой мовы. Так.
Але ну, цяпер пасля 2020 году цяжка сказаць, ну, бо мова зноў стала настолькі палітызавана, у самой Беларусі, то цяжка вызначыць. Ну, у мяне няма магчымасці цяпер ехаць у Беларусь, каб вывучаць там цяперашнюю моўную сітуацыю. Так што... Калі вы размаўляеце ў ЗША і камусьці распавядаеце, вось я займаюся там, не ведаю, беларускай тэматыкай, увогуле хтосьці ведае, дзе гэта? І з другога боку таксама пытанне, чаму універсітэты, каледжы амерыканскія ўвогуле займаюцца гэтай тэматыкай? Чаму яны фінансуюць і вывучаюць гэта ўсё? Ну, насамрэч, вельмі мала людзей дагэтуль у Злучаных Штатах займаецца менавіта беларусістыкай. І няма ну, асобных такіх праграмаў па вывучэнні Беларусі. Ёсць пэўныя навукоўцы, якія займаюцца этой тэматыкай. І цікава, што ў апошні час зноў актывізироваліся даследчыкі Беларусі у Злучаных Штатах. Ну, было нейкае зацішша, там старое пакаленне, у асноўным гэта якраз старыя эмігранты. На жаль, яны ўжо адышлі, але цяпер маладыя навукоўцы зацікавіліся гэтай тэматыкай. Можа, праз 2020 год, так? Пасля гэтага? Ну так, безумоўна. Гэта вельмі паспрыяла якраз вывучэнню Беларусі. І цяпер ёсць навукоўцы у вядучых ВНУ ЗША, які займаюцца беларусістыкай, напрыклад. Але шмат людзей у Злучаных Штатах ведаюць, дзе Беларусь? Ну, увогуле, амерыканцы даволі дрэнна разбіраюцца ў геаграфіі, на жаль. У нас хвіліначка застаецца. Ёсць, ведаеце, невялікія краіны, як там Сінгапур, Швейцарыя, іх ведаюць ва ўсім свеце. Вось ваш погляд на нас, беларусаў. Што нам трэба рабіць, каб пра нас таксама ведалі ў свеце? Ну, я думаю, што якраз у галіне тэхналогій, ну, значыць, высокіх тэхналогій у праграмаванні, так, бо беларускія праграмісты, бренд, гэта сапраўды. І так што я думаю, што менавіта на гэтым тут нам трэба развівацца. Ну так, безумоўна. І ведаеце, апошняе пытанне таксама. У нас у Беларусі такая ўнутры бывае вельмі часта палеміка, дылема. Калі чалавек хоча перайсці з расійскай мовы на беларускую, ён думае, пераходзіць праз трасянку, ці спачатку вывучыць яе добра і толькі тады пачаць размаўляць. Вы як лічыце? Трэба трасянка, ці чакаем, не размаўляем трасянкай, пераходзім на беларускую? Я думаю, што наўрад ці атрымаецца адразу перайсці. Лепш паступова, значыць, праз трасянку. Не трэба саромецца. Бачыце, вам нават доктар з Амерыкі кажа, не саромейцеся, лупіце трасянку. Доктар Курт Булхайзер, дзякуй вам вялікі, выкладчык Бостонскага каледжу, мовазнаўца, славіст, даследчык украінскай, расійскай, беларускай мовы. Чарговы расійскі ваенны самалёт падбіты дронам, аднак упершыню пашкоджанне атрымаў самы сучасны расійскі знішчальнік Су-57. Цяпер ён не можа выконваць баявыя заданні. Просты дрон вывеў са строю баявую машыну коштам больш за 2 мільярды расійскіх рублёў. Здарэнне адбылося на аэрадроме Ахтубінск. Іншыя важныя падзеі тыдня раскажам за 100 секундаў. У Гарадзенскай вобласці пачасціліся выпадкі захворвання на менінгакокавую інфекцыю. За месяц 4 новых хворых. Памерла аднагадовае дзіця. Стан яшчэ адной пацыенткі ацэньваецца як цяжкі. Галоўная доктарка Гарадзенскай абласной інфекцыйнай больніцы Наталія Малышка зазначае, колькасць захварэлых выклікае занепакоенасць, але пакуль сітуацыя застаецца пад кантролем эпідэміёлагаў.
Прагал закрыты, Тайвань забараніў экспартаваць у Беларусь важны кампанент для вытворчасці снарадаў. Гаворка ідзе пра нітрацэлюлозу, адзін са складнікаў бяздымнага пораху і ракетнага паліва для боепрыпасаў. Паводле Міністэрства эканомікі Тайваню захад павінен прадухіліць магчымы перапродаж хімікатаў на абаронныя заводы Расіі. Пастанова афіцыйна набудзе моц 14 чэрвеня. Упершыню за 4 месяцы золотавалютныя рэзервы Беларусі знізіліся і адразу на 30 мільёнаў долараў. Адпаведныя звесткі правёў Нацбанк. У папярэднія месяцы назіраўся істотны рост аб'ёмаў ЗВР. За люты-красавік яны павялічыліся на 348 мільёнаў у доларавым эквіваленце. З чым звязанае травеньскае падзенне рэзервовых актываў Нацбанк не паведамляе. 3 літры лісічак за пару гадзінаў. У Беларусі на ўсю моц пайшлі грыбы. У сваіх соцсетках беларускія грыбнікі дзеляцца фатаграфіямі сабраных чырвонагаловікаў, апенак і дубовікаў. Спецыялісты сцвярджаюць, што такія раннія знаходкі абумоўленыя сёлетнімі тэмпературнымі рэкордамі і зазначаюць, як мінімум з грыбамі ў краіне гэтым летам усё будзе добра. Такі быў гэты тыдзень, а на наступным тыдні ў Швейцарыі распачнецца саміт міру. Гэта першая міжнародная падзея, на якой маюць абмяркоўваць мірны працэс і інструменты, якія могуць яго наблізіць. Запрошаныя прадстаўнікі 160 краінаў і міжнародных арганізацыяў. Свой удзел пацвердзілі лідары краінаў Вялікай сямёркі. Гэтую падзею можна было б лічыць нейкім святлом у канцы тунелю, калі б не той факт, што ні Расія, ні Кітай прымаць у ёй удзелу не будуць. З іншага боку, у саміце прымуць удзел краіны, якія маюць моцныя эканамічныя адносіны з Масквой. Карэспондэнт Белсату будзе працаваць у Швейцарыі, а таму ўсе самыя гарачыя навіны з палёў саміту глядзіце на нашым тэлеканале. А падсумаванне ў наступную нядзелю ў праграме «Тыдзень». Я на гэтым развітваюся, зычу вам добрага вечара, удалага новага тыдня і да сустрэчы ў эфірах на Белсаце.